Бацькоўскі край ты мне крыніца. Гэта лейтматыў творчасці майго сённяшняга суразмоўца, кандыдата сельскагаспадарчых навук, паэта, члена Саюза пісьменнікаў Генрыха Тарасевіча. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Генрых Францевич, ну вось на пачатку я хочу працытаваць вашы радкі, якія вы напісалі, я не ведаю, у які час. Бацькоўскі край, ты мне крыніца шчаслівых дзён і мар бязмежных. А я ведаю, што бацькоўскі край ваш гэта Шчучыншчына, гэта вёска Новы двор, а ў вёсцы Стары двор якраз нарадзілася вялікая значная постаць у нашай айчыннай паэзіі, у нашай айчыннай культуры Элаіза Пашкевіч цётка. Так. Ну і вот як паўплывала вот гэта зямляцтва на вас? Конечно, оно паўплывала самым станоўчым чынам на мою літаратурную творчасць. Но я павінен сказаць, што, скажем, на час вучобы ў сярэдняй навадворскай школе мы неаднаразова ездзілі на магілу цёткі. У складе таких делегаций. Ну и яшчэ хочу азначыць, што у 1976 годзе уся рэспубліка азначала 100-гадовы юбілей з дня нараджэння цёткі. І ведаеце, тое свята, оно у нас называлася фестываль, оно на мяне зрабіла вельмі вялікае ўражанне. Тады былі запрошены знакамітыя артысты, выступалі вядомыя паэты. Ну і, конечно, гэта не магло прайсці бесследна. Літаральна праз год уже вся пісьменніцкая грамадскасць будзе азначаць 150 год з дня нараджэння цёткі. Тым не менш, вы выбралі іншую прафесію. А вы чым займаліся? Сапраўды, я пасля заканчэння навадворскай сярэдняй школы паступіў у літоўскую сельскагаспадарчую акадэмію. Дарэчы, я закончыў з чырвоным дыпломам. І галоўнае тое, што падчас вучобы я даволі сильна займаўся навуковымі даследаваннямі. Я паступіў у вочную аспірантуру пры беларускім навукова-даследчым інстытуце аграхіміі і глебазнаўства. У 28 год я абараніў дысертацыю, ну і вось стаў працаваць ужо як навуковы супрацоўнік у гэтым інстытуце. Ну і так здарылася аварыя на Чарнобыльскай атомнай станцыі, ну і у нашым інстытуце была сфарміравана лабараторыя радыялогіі. Ну і вось я стаў працаваць у гэтым накірунку. Ну вось, дарэчы, тэма вашай дысертацыі якая? Уплыў мінеральных угнаенняў на элементы прадукцыйнага працэсу ячменя на дзярнова-апазолістых пясчаных глебах. Гэта цікава, таму што гэта практычная работа, і тое, што вы сказалі пра чарнобыльскую аварыю, тое ж ваш удзел у ліквідацыі той чарнобыльскай аварыі, у чым заключалася менавіта ваша дзейнасць там у гэтым плане? Па-першае, мы рабілі карты радыеактыўнага забруджвання, там радыяцыйнага фону, потым забруджвання радыёізатопамі ацэзія, стронцыя. Ну, изучалі пераход радыенуклідаў з глебы ў расліны. Ну і вось на гэтых высновах мы аддавалі рэкамендацыі для саўгасаў, для сельскагаспадарчых арганізацый і ўвогуле для насельніцтва, як там жыць, як сябе паводзіць. Ну, а калі вершы пачалі пісаць, калі ўвогуле пісаліся вершы? У 70-е гады было вельмі папулярна ствараць так званыя вакальна-інструментальныя ансамблі.
Ну і ось, скажімо, ну, ми так само ну, спочатку у школі, а потім і в клубі були ось створені такі так звані ВІА. Ну і ну що, ми тоді грали основним, як кажуть, тоді пісні совєтських композиторів, але, звісно, хотілося таке виконати і з заміжної естради. Ну і ось, скажу, з мелодіями це було простіше, там, ну, з магнітофоном можна було перейняти, там, скажем, мелодію там, і підібрати, і зіграти. Ну, а ось, коли там співати, ось, ну, треба було які тексти. Ну і ось ці тексти, ну, скажімо, віршовані тексти я з задоволенням писав. Ну, до речі, у вас тут гітара, ви прийшли з гітарою, ви, може бути, нам щось проспіваєте? Безумовно, безумовно. Клас. Дякую. Ну, я хотів би виконати спочатку свою пісню, вона називається «Вальс молодих». Сёння вы счастливые сполна. Шлюб злучился жены вас одною. Наливай до дна сват гостям вина. За кохание светлое, святое. Наливаем до дна сват гостям вина. За кохание моцное, живое. Назавжди віру я, воз'єднала сім'я, хоч поки що вам трохи не звикла. Хай гучить гэты вальс добрым знаком для вас, что семья ваша сегодня узникла. Хай гучить гэты вальс добрым знаком для вас, что семья ваша сегодня узникла. Ну, ще що-небудь. Зараз виконую пісню такого, ну, зовсім іншого кшталту. Пісня називається «Мой край». Край мой, родный кут синевокий, без сумніву, один и такий роду, и мои тут высокі, слава продков, былые веки. Змалку я живу в захоплении от цнотливых просторов твоих. Мрои и свои летотени за солодой выказываю слых. Заповедный кут, мой святый маршрут, я счастный тут. Злученный с тобой, стежкою одной, край любый мой. Край благословенный мой, край белорусский мой.
Дякую, Генрих Францевич. Скажите, а часто вам доводится выступать с песнями, с вершами, бывать у коллективах? Ну, видите, я бы не сказал, что так часто. Ну, як, ну, десь запрошають, так, і по удзельнічам. Ну, я ось стараюся удзельнічаць у днях беларускага пісьменства, ось, ну, з дэлегацыяй ад Мінскага гарадского аб'яднання мы заўсёды удзельнічаем. Ну, конечно ж, там, ну, есть же такие, ну, вечерины, импрезы, ну, чему не, ну. А коли вас приняли в Союз письменников? 10 год тому назад. Чым для вас з'явілася вот гэтая падзея уступлення ў Саюз пісьменнікаў? Зрабіла такі, ну, станоўчы ўплыў. Ну, па-першае, што, ну, я стаў, ну, як кажуць, больш кантактаваць з вядомымі пісьменнікамі. Вершы я стаў пісаць, ну, даволі рана, ну, але ж так я больш, ну, скажем так, можа, працаваў, як кажуць, і пісаў іх у стол. Ну, а ўжо як, ну, такія з'явіліся кантакты з вядомымі паэтамі. Ось, Хто, можа, на вас паўплываў тут? Хто стаў першым настаўнікам? Ведаць, так, калі ўжо так казаць пра настаўнікаў, дык, ну, вось мне заўсёды падабаліся вершы Пімена Панчынкі. Ну, канешне же, я з ім, ну, не быў асабіста знаёмы, ну, але вось з класікаў, якія ўжо, скажем так, ну, не лічаць там Янкі Купала, Якуба Коласа, вось я, ну, першую чаргу бы азначыў Пімена Панчынку. Ну, а так, канешне, ну, мой кумір – это Янка Купала. А хто у вашай творчасці, хто для вас стаў тым, хто адчуў знакавасць вашай творчасці, хто дапамог, можа быць? Ну, вось я вельмі добрым словом хочу зараз успомніць Геннадія Петровича Пашкова, потым Казіміра Вікенчевича Кремейшу. Вы прыйшлі сюды на нашу праграму не толькі з кніжкамі, але я гляджу, новыя вершы вы прынеслі. Давайте паслухаем. Задавальненне. Ну, вось такі верш. Моя паэзія. Адшукваю ў памяці летні штодня. Для шчырага верша патрэбныя словы. З упартасці дужага плузя коня разгорваю в неруш матулінай мовы. І ўрэшце нярэдка ўдаецца знайсці дакладныя выразы тонкіх пачуццяў, якія спасцігнуць прыйшлося ў жыцці, каб потым чытаць, сэрцам здолеў адчуць іх. Не гасне, здаецца, мой творчы імпэт. Прынамсі тварыць ёсць заўсёды жаданне. З тых досыць далёкіх узвіхраных лет, калі я з пісьменніцтвам зладзіў спатканне. І сёння мяне, як дагэтуль раней, чакае на працу стос белай паперы. Пішу свае вершы для добрых людзей. І з гэтай нагоды шчаслівы без меры. Скажыце, ласка, калі пачаць нашу апытанку, вось песні, а з кім бы з кампазітараў вы хацелі б супрацоўнічаць, а з кім вы ўжо супрацоўнічаеце? Ну, ведаеце, ну, пакуль я сам, як кажуць, ну, сам па сабе аваруся, ну, але, ну, вельмі, вы зараз задалі вельмі слушнае пытанне. Скажыце, калі ласка, вось ваша спецыяльнасць, ваша непасрэдная прафесія дапамагае тварыць вершы ці перашкаджае? Прафесія агранома, яна, канешне, ну, вось, дае разуменне прыроды, ну, і як чалавек все гэта увасабляе вось у сваіх думках, у сваіх разважаннях. Ну, вы чалавек, які звязаны з зямлёй, непасрэдна звязаны з зямлёй. Якія, можа быць, мясціны ў Беларусі для вас дарагія і блізкія, дзе вы працавалі, дзе вы бывалі, дзе вы хацелі б быць? Канешне же, мне, ну, падабаюцца, ну, вось, свае мясціны, Шчучыншчына. Ну, калі взяць шырэй, там, Гродзеншчына, таксама, ну, вось, Гродно, в околице Гродно, сам по себе город Гродно, ну, моя малая радзіма, гэта, ну, вельмі прыгожыя і адметныя мясціны. Можа быць, я не задаў вам такое пытанне, якое вы хацелі, каб я вам задаў? Галоўны накірунак напісання маіх вершаў. Ну, калі ласка. Галоўная тэматыка маіх вершаў
Это так званая такая философская лирика, духовные каштовности человека, житье человека с Богом. Вот это мои такие самая главная тематика моих написаний вершей. Ну, конечно же, есть у меня есть верши так званой интимной лирики. Ну и так само в опошний час я стал писать верши гумористичного накірунку. Ну что ж, это у нас была гаворка с кандидатом сельскохозяйственных наук, членом Союза письменников Беларуси Генрихом Тарасевичем. Усяго найлепшага, до побачення, до зустрічі.